Вітаю, шановне спадарства. Напишите мне, калі ласка, як гук, ці чуеце вы мяне, таму што я сябе чую цудоўна, таму што я ж сама сабе кажу і, безумоўна, я разумею, што ўсё павінна быць мне нармальна. А вось як вам, гэта ваш фідбэк у чаце, я вас бачу. Эйнштэйн, вітанечка, жыве вечна, моя сінявокая, бабка Ёшка, вітаю, вітаю. Цень сонца, дзякуй шчыры за дапамогу ў трансляцыі і распаўсюджванні відэа. Сёння будзе не вельмі такі доўгі стрым, таму што шмат навінаў, і вы не паверыце, вельмі шмат працы. Таму давайте хуценька прабяжымся. Добра чуваць, дзякуй шчыры, гэта галоўнае, каб гэты мікрафон не гальмаваў, але ён зафіксаваны. 10-10 Андрей Быченко, вітаю, дзякуй шчыра, што далучыліся да мяне. Сведчанні бессонных начэй ужо нават не замазваюцца ніякімі таналкамі, таму прабачце, буду трошкі, мабыць, камусьці сёння не вельмі прыгожая. Але дзейсна, слухайце, стаміліся капец як. Але працуем, сёння будзе зноўку ролик, таму хто падпісаны на мой канал, дзякуй шчыры. Я вельмі рада, што маскалякі бегуць ад мяне, як ад чумы балотны, таму маскалёй у нас на канале засталося 2,4%. Учора рабіла статыстыку. Дзякуй тым 36% беларусам і тым 26% украінцаў, якія мяне глядзяць. Папярэдняя статыстыка. Вітаю, Алекса Кавалів, вітаю, Дэн Дэнич. Як стычыцеся да нейтралаў, як голікаў, якія не разлічваюць на захад апазіцыю і ўладу і разлічваюць выключна на сябе. Дэн Дэнич, я вось той прыклад чалавека, якой разлічвае выключна на сябе. Вось шчыра кажу, я ні на каго не спадзяюся і ад сябе наізнанку выгартаючыся раблю ўсё дзеля таго, каб спыніць гвалт у Беларусі, спыніць генацыд беларускага народу, і вось я спадзяюся выключна на сябе. Таму што шмат на тых, каго б я магла спадзявацца, яны здрадзілі Беларусі, і добра, што я не ў іх атачэнні і не ідэалізавала, скажам так, іх працу, таму мне ў гэтым пытанні лягчэй, таму што на таго, каго я не веру, спадзявайся, але сам не плашай, што называецца. Таму я яшчэ раз скажу, я не за калектыўную адказнасць, я за прыватную адказнасць, таму што, як выяўляецца, прыватная адказнасць часцей за ўсё, і ёсць вынік той працы, якая вось у выглядзе мяне зараз, актывісткі, агітатаршы, як мяне там яшчэ называюць, эканамічныя тэрарысткі. Вось гэта ўсё пра мяне, таму я не стаўлюся да нейтралаў. Я не ведаю, хто такой голікаў, прабачце, але я не разлічваю на захад. Я удзячна, што яны хоць неяк спрыяюць сітуацыі. Я не разлічваю на апазіцыйныя структуры, таму што я ёсць часціна апазіцыйнай структуры, адпаведна, я магу разлічваць выключна на сябе. Прывітанне кіеўская хунта, вітаю. Дзякуй, сябры, што забежалі да мяне. Так, сёння, да, я кажу, шмат працы, будзе сёння ролик новы, ужо, я дзякую, мне першапачатковы монтаж скінулі за мяне, велічэзны такой шмат працы зрабілі, дзякуй шчыры, таму хутка паставім на прэм'еру, і гэты ролик, заклік, я спадзяюся, яго падхопіць іншыя ініцыятывы і дапамогуць мяне пачуць нарэшце, таму што Хелен Мінская заклікае. Калі ласка, будьце ў стачцы, у забастоўкі, у народным каранціне, як хаціце назавіце, проста дома, застаньцеся жывыя, застаньцеся беларускай нацыяй, той прыгожай, якую я ведаю, за якую я проста, шчыра кажу, слёзы лью штодзённа. Сэрца баліць, стогне, плача, але мы змагаемся за сваю незалежнасць, мы змагаемся за сваё жыццё. Таму я яшчэ раз, я 1000 разоў яшчэ скажу, мне не важна, як вы назавеце гэты працэс. Мне не важліва, каго вы ў гэтым працэсе падтрымаеце. Калі вы абралі жыццё, я з вамі побач, мы ідзем з вамі адным шляхам, плячо а плячо, і я заўсёды вас падтрымаю, я заўсёды буду побач, і я буду вам ставіць падабайкі, і я спадзяюся, будзе той момант, калі я прыеду дадому і проста пакланюся вам у ногі за тое, што вы свайго часу пачулі наш заклік і адгукнуліся,
І просто кропелька да кропелькі стварылі вось гэтае море, якое дало велічэзную хвалю, якая знесла гэты злачынны дыктатарскі рэжым. Таму забастоўка нашае ўсё, стачка нашае ўсё, народны каранцін нашае ўсё і проста нашае жыццё гэта прыярытэт. Гэта для нас усё. Жыццё, гэта галоўнае. Я яшчэ раз скажу, аброжак раба заўсёды лягчэй даспехаў воіна. Так, гэта цяжка несці, але ты азброены, ты можаш чыніць супраціў. Моя зброя, гэта маё слова, мае камунікацыі з людзьмі, мая агітацыя і заклікі. Калі у мяне атрымаецца уратаваць хаця б адно жыццё, я ведаю ўжо як мінімум 5 такіх. Гэта моя сям'я прыватная, якую я заклікала. Калі ласка, беражыце сябе. Моя сям'я прыватная ў складзе 2 братоў, маёй матулі, дружын, я, нас 5 чалавек, якія не фінансуюць злачынны рэжым, якія не ходзяць на працу, якія берагуць сябе і жывуць. Таму я вас заклікаю, калі ласка. Шмат навінаў, шмат раздраю, зараз будуць таксама шмат вбіваць клінья, розныя структуры. Калі ласка, я яшчэ раз скажу, калі вас даматывуюць, калі хтосьці сеяць у вас сумнеў у тым, што вы борацеся неправільна, адмоўцеся ад іх. Гэта смецце, якое вам не дае жыць спакойна. Гэта смецце, якое не дае вам жыць якасна. Гэта людзі дэматыватары, яны вам не патрэбны. Далучайцеся да той актыўнай часткі грамадзянаў, якія разумеюць, што адбываюцца, якія пішуць хэштэг «Я дома». Я прапаную запусціць яшчэ хвалю хэштэгаў «Я жывы», «Я дома». Я не дарма сёння назвала свой стрым 5-й дзён. 5-й дзень мы жывем. Гэта вельмі важліва. Вось гэтая крапка з 1 лістапада, 5 дзён жывы. Я шчыра дзякую кожнаму, хто жывы, хто беражэ сябе, таму што мы нацыя і мы павінны зберагчы сябе для будучыні. Мы павінны бачыць, як растуць нашыя дзеткі, дапамагаць ім выхоўваць нашых унукаў. Гэта вельмі важліва. Усё рэшта гэта будзе, таму што будзем жыць мы, у нас будзе магчымасць стварыць лепшае для сябе, для сваёй сям'і, для сваіх сяброў. Гэта ўсё будучыя магчымасці, якімі мы жывем зараз, сёння. Таму заклікаю, калі ласка, беражыце сябе. Я буду побач з вами заўсёды. У мяне няма дрэннай забастоўкі, таму што ёсць велічэзная колькасць людзей, якія зараз побач са мной кажуць: «Окей, трымаем строіш, трымаем штых, мы побач, і у нас абавязкова ўсё атрымаецца». Я ў вас веру, беларусы, я вам шчыра кажу, як я верыла свайго часу ва ўкраінцаў, і зараз я ні на адну секунду не шкадую, што свайго часу, калі мне прыйшлося балансаваць, ці адзін бок прыняць, ці другі бок прыняць, я не здрадзіла сваёй краіне. Я не здрадзіла моїй Україні. Я вірила, що це країна, яка здатна знести страшний режим, що вони зробили, і чинити супротив тому злочинству, яке напало на них. 8-й рік війна. Пробачте мені українські мої сябри, просто білоруська і українська, я постійно скачу, і мені усього хочеться тиск поставити по-білоруську. Тому, коли я спілкуюся українською на постійній, скажімо так, підставі, то це отримується краще. Але я ще раз кажу, я ніколи не зрадила Україні, я ніколи нікому не казала, що москалі десь щось можуть робити правильно. Ні, це курви, яких треба ізолювати від зовнішнього світу. Тому, білоруси, натхняємося, у нас є судовний приклад країни, яка не дала себе окупувати, яка не дала зайти російському сапогу до центру, что называется. Я надеюсь, на окраине там, и за эту окраину, за невеличкий шматочек земли, яны борются за Крым, яны борются за Донбасс. Мы повинны их у гэтым пытанні падтрымаць и кричать на увесь свет, что хуйло гэта хуйло, что Россия гэта краіна-агрэсар, и нехай яны за калючым дротам и плотам сядзяць и займаюцца сваімі пытаннямі, укаліваюцца спутнікам, б'юцца галавой у стенку. Гэта іх прыватнае жыццё. Таму я ботакснаму карліку хотела бы просто сказать: вот тебе, а не Беларусь. Каб мяне не заблокаваў YouTube, зразумела, што я показала зараз.
Вось, таму я дома, Тень Солнца піша хэштег «Свобода политвязням». Так, Голіков – это блогер, который нейтрально высказывается ни за тех, ни за тех, і спрабуе ўсіх прымірыць і паказваць бессэнсоўнасць БРСМ. Я не ведаю, хто гэта, прабачце мяне, калі ласка. Я даволі шмат часу праважу ў інфармацыйным полі, але Голікаў прозвішча мне ўкрай невядомае. Тым больш, калі... Разумееце, ну што значыць быць нейтральным? Гэта стан амёбы. Вось яна нейтральная, разумееце? Яна, вось у яе няма хрыбта, яна рухаецца па нейкіх эвалюцыйных сваіх, па свайму эвалюцыйнаму развіццю. Вось яна амёба, яна ніякая. Яе няма розуму, і ў той жа час гэта нейкі жывы арганізм. Разумееце? Таму як можна ставіцца да Беларусі зараз нейтральна? Я заўсёды казала, пазіцыя назіраю гэта здрада Беларусі. Таму што немагчыма спакойна ставіцца да таго, што адбываецца ў маёй краіне. Вось проста немагчыма. Або ты, як я, стогнеш, плачаш, робіш усё дзеля таго, каб гэты гвалт спыніць, або ты маскаль. Ну, або я бацька. Калі я бацькі атрымліваюць задавальненне ад крыві, яны маскалі. Ну, я просто знак раўно ставлю. Я не магу бачыць, як катуюць маіх грамадзянаў. Мы зараз будзем навіны чарговыя чытаць. І вось гэта я кажу, і гэта боль, які я праношу кожны дзень пра сваё сэрца. Я кожны дзень чытаю навіны з Беларусі, размаўляю з сваімі паплечнікамі. У мяне зараз на сувязі мае сябры, якія паведамляюць, у каго з маіх сяброў ужо затрымалі, хто зараз знаходзіцца за кратамі. І вось гэта кожны дзень я гэтым жыву. Як да гэтага можна ставіцца нейтральна? Мне зараз мой сябра сядзіць на Жодзіна і чакае суда. Я разумею, што ён не выйдзе адтуль. Я магу да гэтага нейтральна ставіцца? Я не магу. Я магу нейтральна ставіцца да дзяўчат, якіх зараз катуюць на Акрэсціна, на Жодзіна, на Валадарскага. Я не магу, я плачу за іх. І я не разумею, як мужыкі могуць гэта назіраць. Я шчыра кажу. Я не разумею, мне ў галаве не ўкладаецца. Так, давайте про мігрантаў. Пра палітвязняў я не магу, я плачу просто. Таму што гэта мы атрымліваем навіны штодня, і мы пра іх чытаем, мы імі жывем. І я не разумею, як можна вось гэтае ляцтва цярпець, калі іх замоўчваюць. Мабыць, там наверху мяне пачуюць. На венскім балі не забудьце згадаць пра некаторых хаця б палітычных вязняў. Мабыць, там у вас нешта прачухаецца у вас унутры, і вы пра іх згадаеце. Нарэшце. І скажаце, як яны важлівыя для нашай Беларусі. Неважліва, новай, той. Не, адборны мат, шчыра кажу. Адборны мат. Таму што, каб яны пражывалі штодня тое, што пражываем мы, там, мабыць, прыбачце, з дупы нешта перацякло бы ў галаву. Хоць нешта, хоць нейкая субстанцыя, якая там трошки паварушыла нешта. Я ўжо не кажу пра адзнакі інтэлекту. Там, паходу, іх няма проста. Таму што тое, што на зоўнішняй арэне адбываецца ў палітычным полі, яно, як у Украіне кажуць, на галаву не налазіць. На галаву не налазіць. Я зноўку бамблю, прабачце. Все, не буду, бо зараз мае мадэратары будуць сварыцца, што тебе зноў панесло. Так. Польшча. Некалькі там выпадкаў, крытычных выпадкаў, якія павінны. Вось сёння я слухала Наталю Радзіну, зноўку кажу, я не прыхільніца Радзіны. Я не супраць яе, я не за яе, я падтрымліваю яе ініцыятывы, і пры гэтым я яе не ідэалізірую. Просто я стаўлюся да гэтага чалавека добра. Нормально, не нейтральна, канешне, мабыць, я зараз агаворку па Фрэду зрабіла. Я чытаю харту, як і ўсе чытаюць, і я магу пагаджацца з ёй, мне не падабаецца, калі яны транслююць маскальскія навіны, а у той жа час ёсць ініцыятывы, якія я лічу неабходным падтрымаць. Безумоўна, адна з ініцыятыў гэта у тым ліку інфармацыйная падтрымка адносна таго, што адбываецца зараз у Беларусі, гэта забастоўка, стачка, народны каранцін, сидзенне дома, як падабаецца. Назовіце, абзовіце, як хацеце. Віталь сказаў, гэта мёртвы горад. Віталь, калі ты мяне пачуеш, твая ініцыятыва працуе.
Город замирае. Польша паведамляе пра тое, што пацярпелыя з Іраку ехалі у карэце хуткай дапамогі. Што там адбылося? Пра падазроны нібыта медыцынскі аўтамабіль, які едзе ў кірунку Белападляскага мясцовым які едзе ў кірунку Белападляскага, гэта ваяводства, я так разумею, не дапісалі трошку. Мясцовым паліцэйскім паведамілі памежнікі. Калі машына заехала ў мястэчка, паліцыя спыніла яе. Аднак 31гадовы кіроўца здолеў уцячы, пакінуўшы на пасажырскім сядзенні свайго на пару гадоў малодшага напарніка. Таго адразу ж затрымалі. У тым адсеку аўтамабілі, дзе звычайна перавозяць пацыентаў, сядзелі 5 грамадзянаў Іраку. А вось, каб знайсці кіроўцу, давялося падымаць у паветра верталёт. І толькі з вышыні паліцэйскія пабачылі месца, дзе ён хаваўся. Мужчыну выдала добра заўважаная аранжавая куртка, і яму і ягонаму напарніку выставілі абвінавачванні ў спрыянні нелегальнаму перасячэнню мяжы. Гэта адзін з выпадкаў, якой сёння адбыўся на Польшчы. У той жа час польскі бок паведамляе, што у бок польскіх памежнікаў ідзе пагроза стрэлаў. Яны таксама паведамілі, што беларускі памежнік спрабаваў выстрэліць у польскіх салдатаў з сігнальнага пісталету, праўда. Гэта замовіў афіцыйная крыніца, гэта Міністэрства іназемных справаў Польшчы. Вось, у той жа час палякі паведамляюць пра тое, што тыя мігранты, якія змаглі перасекчы мяжу, яны распавядаюць пра тое, што іх катавалі на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. Я яшчэ раз скажу, мы пад склом, нічога схаваць не атрымаецца. Ужо бачылі памежныя службы Польшчы, як ідуць нейкія пачвары у зялёныя вопраткі цвета какі з ножніцамі, якія рэжуць калючы дрот, якой расцягнуты на мяжы з Беларусю. Што гэта за людзі? Адкуль яны? Потым лупатая пачвара будзе крычаць, што гэта, аказваецца, палякі зафоташопілі нешта. У той жа час прыйшла навіна. Я зараз, сябры, я цытую крыніцы, якія надаюць інфармацыю. Гэта не адсебяціна, я слова ў слова вам перадаю, правда, перакладаю у беларускую мову, прабачце, тое, што паведамляюць яны. Афрыканец Зома лічыць, што Лукашенка з ім паступіў дрэнна. Ён пазваў яго на мяжу і пры гэтым нічым не дапамог. Камерунец Зома вядомы персанаж у расійскім футболе. Рыгобер Еумбі, іменно так насамрэч жывуць афрыканцы, некалькі год жыў у Краснадары, дзе актыўна падтрымліваў аднайменны футбольны клуб. Пра маскалёў не будзем чытаць, гэта не тое. Але пару тыдняў назад Зома зноўку апыніўся ў цэнтры увагі медыа. Праўда, повод быў даволі такі нечаканы. Камерунец спрабаваў нелегальна трапіць у Еўропу праз беларуска-польскую мяжу, дзе ўжо не першы месяц бушуе міграцыйны крызіс. У нейтральнай зоне паміж дзвюма краінамі Зома правёў каля 3 тыдняў, пасля чаго смог выйсці на сувязь з сябрам. 15 кастрычніка у інстаграме камерунца з'явіўся запіс пра тое, што ён застраў на мяжы. І хутка пасля гэтага Зома смог павярнуцца ў Рашку. Чаму ён адправіўся на мяжу, ён паведаміў наступнае. Шмат людзей з Афрыкі, Афганістана і Сірыі казалі пра тое, што праз беларускую мяжу можна патрапіць у Польшчу. Мне неабходна было патрапіць у Францыю, чтобы пабачыцца з сваякамі. Ён жыве на Рашкі, яму пазванілі знаёмыя з Масковіі, з Крэмлядзяў, прапанавалі дапамагчы дабрацца да Францыі. Прыехаў у Маскву, там людзі з беларускай арміі адвезлі нас на беларуска-польскую мяжу. З Масквы беларуская армія. Ён паведамляе, што ён прыехаў у Менск прама з Масковіі і ў Менску ніколі не быў.
Пры гэтым ён нічога не плаціў. Увогуле, тое, што адбывалася на мяжы, гэта таемнічы бізнес, якім займаецца армія і паліцыя. Яны бяруць людзей атаўсюль і прывозяць іх на мяжу. Гэта мафія. Людзі ў Беларусі не ведаюць, што іменно армія гэтым усім займаецца. Ён так лічыць, таму што тыя людзі былі ў вайсковай вопраткі і ў іх была вайсковая аўтоўка. Кажу вам, іменно армія ўсё гэта робіць. Іменно яна прывозіць людзей на мяжу і прымушае іх пераходзіць яе нелегальна. І армія і ўсе астатнія ведаюць, што гэта нелегальна. Нават беларускае кіраўніцтва ведае гэта. Шмат хто з маіх знаёмых лёгка пераходзілі мяжу. І мы давяралі людзям з арміі, якія абяцалі бяспечна пераправіць нас у Польшчу. Калі табе нешта абяцае вайсковы, ты яму верыш. Ха-ха, Зёма не жыў у Беларусі. Таму што беларускім вайсковым нельга верыць, таму што яны зрадзілі прысягі. Нават прысягі. Я ўжо не кажу пра народ, я ўжо не кажу пра ўсё рэшта. Сем'ям здрадзілі, сабе здрадзілі, народу здрадзілі. Яны ахоўваюць дупу псіхапата, з чым я іх і віншую. Вы давалі прысягу дупе псіхапата. Гэта я адносна нашых вайсковых у Беларусі. Ён шмат паведамляе, ён распавядае, як ён прайшоў мяжу, не прайшоў мяжу, прабачце, ён распавядае, колькі ўсяго адбылося за 3 тыдні. Адно з гэтых мы рабілі касцёр, каб не змёрзнуць. Чаму Ірак, я, напэўна, распавядала, Ірак пачаў там нейкія размовы з лукашысцкай дупай, таму што ён перажывае, Ірак перажывае, што замёрзнуць яго нелегалы, таму што ў Беларусі ўжо неяк, ведаеце, зімой папахвае. Вось, таму пачалася працэдура вывазу абратна нелегалаў з Беларусі. Вось, але, ну, мы ж ведаем, ёсць яшчэ сірыйцы, палестінцы. Так што геаграфія вялікая, афрыканцы, можна яшчэ шмат адкуль павазіць нелегалаў за грошы. Вось такой бізнес на крыві, што называецца. Бізнес на крыві не дарма кажу, таму што ўкраінскі бок гэта таксама павінна кранацца. Я пра нелегалаў у бок Украіны, якія зараз спрабуюць патрапіць, я ўпэўнена, але чамусьці украінскія СМІ маўчаць, украінскія памежнікі маўчаць, і такое пачуццё, што тут увогуле нічога не адбываецца, у чым я вельмі прыватна сумняваюсь. Магу прыпусціць, што нелегалы сюды не пруцца, але у той жа час вельмі ў гэтым пытанні сумняваюся, але інфармацыі аб гэтым, на жаль, няма ніякай. Зома сказаў наступнае. Лукашенко паступіў са мной дрэнна. Ён мяне паклікаў на мяжу, але пры гэтым нічым не дапамог. У нас не было ежы, вады, нам не было дзе спаць. Было вельмі холадна. У такіх умовах нельга доўга знаходзіцца, можна памярэць. Што вы кажаце? Вы яшчэ на акрэсціны не былі, і ў жодзін, Зома. Але беларуская армія не хацела вырашаць гэтую праблему. Яны проста білі нас і казалі: ідзіце ў Польшчу. Білі нас кожны дзень. Вось такая гісторыя. Як бы украінцы сказалі, яка сумна навіна ад Зома. Гэта не сарказм. Мне боляча чытаць такія навіны, таму што яны напрамую кранаюцца краіны, якую мы і сёння не адстаялі. Гэта гішпанскі сорам, насамрэч, сябры мае беларусы, таму што калі мы прыпусцілі вось такое, гэта нам з вамі павінна быць сорамна. Можна лупатую дупу крытыкаваць сколькі заўгодна, але я нагадаю, што згодна Канстытуцыі ўлада належыць народу. А гэты народ, на жаль, пакуль не ўсе. Я зараз за коскі вынашу тых, хто здолеў, хто не пабаяўся і хто сказаў: всё, лупатая дупа асобна, я асобна, будзем выпраўляць тое, што мы натварылі. А натварылі мы з вамі страшна. Мы натварылі з вамі ковід, мы натварылі з вамі. Я не здымаю з сябе адказнасці. Не, я таксама ў гэтым вінават. Яшчэ раз падкрэсліваю, павяртаючыся да пачатку стрыма. Я таксама вінавата ў тым, што ў Беларусі бушуе ковід, няма вакцыны, гінуць людзі, сядзяць палітычныя зняволеныя, іх катуюць,
Я не змагла свайго часу спыніць гэты гвалт. Я спрабавала, але нас было вельмі мала, на жаль, дзеля таго, каб гэтую хвалю рэпрэсіяў спыніць. Зараз усё ў нашых руках. Мы павінны некалькі тыдняў пабыць дома дзеля таго, каб з'явілася вакцына, выйшлі палітвязні і аднавілася нарэшце жыццё. Эканоміка жыла да нас і будзе жыць пасля нас. Гэта не галоўнае. Эканоміку робяць, ствараюць і жывуць па прынцыпах эканомікі грамадзяне краіны, у якой яны знаходзяцца. Грамадзяне той краіны, якія пры нармальных эканамічных умовах, дзе працуе закон, дзейсна могуць стварыць маленькую, не буду казаць якую краіну, пра якую мы так марым. Мне калі кажуць, Беларусь занадта маленькая дзеля таго, каб мець асабістую эканоміку, не смяшыце мае панчохі, калі ласка. Польшча, Літва, Латвія, Эстонія, Швецыя. Я яшчэ шмат краінаў прывяду, як прыклад, Венгрыя, Румунія. Таму вось гэтую маскальскую хлусню, што мы без іх ніяк, прыбярыце гэтае смецце з галавы. У нас ёсць галоўнае, у нас ёсць інтэлектуальны патэнцыял. Паглядзіце на кіберпартызанаў. Паглядзіце на той актыў, якой выехаў зараз за мяжу і паказвае, што мы можам барацьбу весці на любым узроўні. На любым. Дыяспары. Нехай называецца змагары. Да? Я таксама, я зараз і змагарка, і часціна дыяспар. У нас хапіла сілаў не пакінуць Беларусь сам на сам. У нас хапіла розуму неяк выгарнуць сітуацыю такім чынам, што мы і далей б'ем гэты рэжым палкай па дупе. І будзем рабіць гэта далей. Таму, калі ласка, сябры мае, хто яшчэ не верыць у рэчы, якія робяцца, верце ў тое, што толькі вы здатныя змяніць сітуацыю. Кропелька па кропельке. Згадайце плошчы 300, 400, 500 тысяч. Вы ў той час былі фармальна адным, а калі вы па аднаму сабраліся, вас было вельмі шмат. Не хапіла трошку, мабыць, опыту, мабыць, смеласці, але гэта ўсё напрацоўваецца з часам. Я ўжо казала, мы не нараджаемся смелымі. Страх неабходна ў сабе прыглушаць. Гэта неабходна навучыцца рабіць. Я гэтаму навучылася. Пры любых умовах я разумею, што да, мне можа сёння прыляцець нешта такое непрыемнае ў сэрца, а можа і цэгла з будынку упасць на галаву. Усялякае ў жыцці бывае. Таму баяцца чарнашмотачнікаў, такая сабе справа. Не бойцеся. Будьце чэмнымі, будьце сільнымі і змагайцеся за сваю Беларусь. Ніхто, акрамя нас, яе не ўратуе. Як ніхто, акрамя нас, не будзе будаваць яе незалежнай, прыгожай, эканамічна здатнай. Гэта ўсё ў руках беларусаў. Выключна. У той жа час, давайте тэму па Раймунда вітаю, Нарліол вітаю. Нарліол, калі вы глядзелі учорашнія пасадэнькі, а я вам раю паглядзець учорашнія пасадэнькі, от учора кагосьці бамбанула капітальна, я вам шчыра кажу. Вось я учора ўжо сорвалася, что называется, по полной программе. Хелен, милая девочка, я очень пожелаю на каждый день рваться от боли. Мы робім усё дзеля таго, каб сэрца не стагнала, не плакала, а радавалася кожнай хвілінкі жыцця наших дзетак. Я яшчэ раз скажу, мой прыклад самы яскравы для мяне. Я ўсё зрабіла дзеля таго, каб маё жыццё, мае дзеці былі побач са мной, яны былі жывыя, і зараз я раблю ўсё дзеля таго, каб яны маглі павярнуцца ў краіну і быць карыснымі для свайго народу, для сваёй нацыі. Яны часцінка нацыі, яны ведаюць гэта. Я зараз з вами размаўляю беларускай мовай, яны мяне чуюць. Яны на мяне арыентуюцца, яны робяць как мама. Я ёсць для іх самы яскравы прыклад. Мы заради іх жывем. Нас не стане, яны працягнуць, як мы працягваем
рабіць далей то, што рабілі нашыя сваякі, нашыя бабулі, дзядулі. Я не люблю слова дзяды. Мне не падабаецца. Я люблю дзяду. У мяне быў дзядулі, і у мяне была бабуля. Бабулечка і дзядулечка. Гэта ўсё вось родное маё, і яны былі за сваю краіну. Калі была магчымасць выехаць за мяжу, яны гэтага не зрабілі. Я павярнулася таксама дадому. Я нагадаю, я з Беларусі выязджала дадому. І на ўсе прапановы выехаць кудысьці трошку далей, я адмаўляюся. Я дома. Вось я дома. І ў Беларусі я дома. У мяне, я нагадваю, дзве краіны. Гэта Беларусь і Украіна. Таму пагляджу абавязкова. Так, Нурлёва, вам спадабаецца, я падаю. Мне падаецца, вам спадабаецца. Так, давайте про мігрантскую тему зачынім. Я вам зараз запускаю ролічкі. Ролічак один. Мы паглядзім. Прабачце мне, калі ласка, сёння мой стомлены выгляд, але яшчэ папераду шмат працы, таму, сябры, у любых умовах, не гледзячы ні на што, стаміўся, хочаш спаць, марыш пра каву, у любых умовах трымайце вось гэты задор, гэты драйв, таму што па-іншаму нельга. У тую хвілінку, калі мне падаецца, я проста сабе такога не казала, што я стамілася, мне няма часу гэтым займацца, ўсё. Не, мне падаецца, у ту хвіліну, калі я гэта скажу, ўсё, пішы прапала. Для мяне Беларусі не стане прыватна. Я гэтага не хачу. Я жыву Беларусю штодня, штохвіліна, штосекунды. Гэта моя краіна, і я буду рабіць усё, і я ўжо раблю дзеля таго, каб яна была моя, беларуская, родненькая. Давайте паглядзім, што адбываецца на мяжы, не на мяжы, а з людзьмі, якія прайшлі мяжу. Эти сирийцы провели несколько дней в лесах и болотах, прежде чем смогли выбраться из запретной зоны. Один из них серьезно пострадал. Сирийцы обвиняют в этом белорусских солдат. Они били нас и повторяли: «Отправляйтесь в Польшу». Если бы нас, сирийцев, не использовали, чтобы оказать давление, нас не впустили бы в Беларусь. Вось так, сябры, вось так. Людзі абсалютна не разумеюць і не ведаюць, куды яны трапляюць. Ім відавочна гэта ніхто не паведамляе. Як спыніць пуціноўскую заразу? Сябры, я бы з задавальненнем з вами зараз абмеркавала пытанне супраціву хуйлу і бандзе крымлядзям. Я крымлядзяў, я яшчэ раз кажу, усеагульна. У мяне няма добрых, кожны, як то гучыць. На Расіі ёсць добрыя людзі, кожны 200. Вось так гэта гучыць. Мы гэта абмяркуем заўтра. Я яшчэ не дала вам анонс, прабачце, калі ласка, проста не было часу. Заўтра на маім канале будзе стрым, ён будзе называцца «Незалежнасць». Гэта мы з пляцоўкай беларускай дыяспары, мяне запрасілі абмеркаваць гэтую тэму, і заўтра я буду гэтую тэму вельмі разгорнута і на сваім канале, і на канале Белдыяспара ТВ абмяркоўваць, і таму сёння будзе дан анонс, ужо ёсць гатовыя дадзеныя, выхадныя дадзеныя, ён ужо ёсць анонс на Белдыяспара ТВ, сёння з'явіцца анонс на маім канале, і заўтра мы вельмі якасна разгарнем гэтую тэму, і я абавязкова вам распавяду, як украінка, якая пераносіць свой досвед у беларускі пратэст, як чыніць супраціў маскалям. Па-першае, і самае галоўнае, не бойцеся крэмляць назваць крэмлядзю, маскаля маскалём, расіянца расіянцам, а тупіну паказаць, самі ведаеце што. Вось калі гэты страх прыбірае, мне яго ўвогуле в прынцыпе не было, але я ведаю шмат людзей, якія ціхенечка, а што там у федерастаў? А зараз яны такія ўжо, што там у федерастаў? Таму, калі вы не баіцеся гэтую навалач і чыніце ёй супраціў, а я чыню супраціў тым ліку, выкарыстоўваючы сваю родную мову,
тому що їх бесить. Я ще раз скажу, за місяць 5,6% глядачів, кремлядів до 2,5. Я їх не можу видалити з канала, я б їх поблокувала, я їх ловлю у чатах і блокую. А блокую, як я скарги на них кидаю. Сьогодні 2 скарги кинула, тому що були повідомлення, що я там, оказывается, з Куракасом нікі гранти пилю, відовочно кремлять, і іди до 200, до своїх поплечників, цинковий гроб тобі у плечі. Цинковая труна, пробачьте. Страха нема, только боль от бессилия. Мы не бессильные. Кто вам сказал, что мы бессильные? Мы не бессильные. Я, коли выхожу с вами у эфир, я пройшла площі, я пройшла ось этой карусели на автовках. Про що ви кажете? Тетяна, набралися і прям, що називається. Сьогодні Віталь, мій сябра, з яким я сперечалася на контентної теми, він написав, нам необхідно згуртуватися. Я з ним сперечалася 2 дні тому. Ну, можете просто ось так ланцюжок трошки провести, що ми з ним сперечалися. Мені не подобається його ініціатива, я супроти її виступаю, але ён сказав, давай згуртуємося. Гэта ён спіч зробив для всіх, я сказала, окей, давай, вось моє плечо о плечо, мы с тобой тын-дры-дын разом идем и чиним супротив. Так что набирайтесь смелости, я не умница, мы все молодцы. Вы меня глядите, вы меня не боитесь. А москалі бояться, тому бягуть від мене, як чумуть болотно. Я ще раз скажу. Тому разом. Я розумію, приватна адказність кожного. Але коли ми разом з вами за приватну адказність відповідаємо, у нас усе отрымливається. Слухайте, я ще раз скажу. 5 тисяч, і ми спинили інтеграційні карти. Ну, неужели вы думаете, что мы не здатные вырашать лёс нашей краины? Москалі захлебнуться Беларусью, разумеете? Харкать кров'ю будуть ад яе. Калі хуйло не зачинить зяпу на Беларусь, Рашка развалится, разумеете? Каб зберагчы Рашку, яму зараз зяпку трэба прызачыніць. Шматочак не па гэта горла. Харкаць кроўю буду, шчыра кажу. Мы партызаны. Мы партызанскі край. Лукашенко бесится от того, что мы існуем. Ён уже не ведае, як нас зачыніць. Ён то мяжу зачыняе, то грамадзянства ён там нам лішае, там маёмасць забіраюць, яшчэ. А мы ж працуем. Што, ён нам тэлеграм зачыніць можа? Не можа. А мы праз тэлеграм працуем з партызанамі. Што ён партызанаў можа спыніць? Не можа, тому што ён іх не ведае. Мы іх ведаем. Таму я яшчэ раз скажу. Ні ў коім разе не дазваляйце сабе вось гэты сумнеў у сабе прыватна. Калі вы гатовыя чыніць супраціў, вы з гэтага шляху не павінны сыходзіць. Я яшчэ раз скажу, прыбярыце любой дэматыватар, якой вам не дае магчымасці натхняцца і верыць. Калі нехта вам кажа, ой, все, ты ой, я не побач з табой. Некіх ой. Чистоправ архів 2020. Вітаю. Лекса Каваліїв, так. Падабайкі, канешне, ужо харкалі у верасні год таму, не ў Менску. Ну, так. Яны ад украінцаў харкаюць ужо 8 год. Яны ж статыстыку, я заўсёды прыважу прыклад. Я просто ва Ўкраіне, я ведаю, як тут хаваюць сваіх герояў. Я бачу, як тут кожная труна, яна праз сэрца украінца праходзіць. Не ўсіх украінцаў. Ёсць такія дупы, прабачце, такія, ведаеце, прамаскальскія. Я іх не разумею ўвогуле. Слухай, ну падабаецца. Пэн з люзамі ажу не праблема. Тебе тут ніхто не трымае, абсалютна. Ты свой шлях абраў, як ты, хто ў літаку палетаў з Беларусі ў Гродна. Да, гэта авіакампанія Гродна. Катафалк летаючы. Яны абралі свой шлях. Хаціце на Рашку, пэнзлюйце, ніхто ж не трымае. Так любіце рускі мір, сумуеце па скрипанутым. Ідзіце, ніхто не трымае, яшчэ раз скажу. Але я бачу тут, як хаваюць сваіх дзяцей матулі, як хаваюць сваіх мужчын, дружыны. Я ў праекце сем'яў загінутых АТО. Я прыватна знаёма з гэтымі прыгажунькамі нашымі, якім мы дапамагаем. Я зноўку кажу, я пражыла гэтую гісторыю, я пражываю яе штодня амаль з украінцамі. Дык вось тут хаваюць герояў. На Рашке без смецці.
Яны нават самі, бацькі, не ведаюць, дзе пахаваны іх дзеці. Вы хоць чулі ад іх, што яны пытанне задаюць, дзе маё дзіцё? Дзе моя кравіначка, дзе яна пахавана? Куды мне кветкі несці? Вы шмат гэта чулі ад іх? Яшчэ раз скажу, без смеці. Ім плеваць на сваіх дзяцей. Бабы яшчэ наражаюць. Не дарма гэта было сказано. Таму я не хочу, каб Беларусь такая была. Я яшчэ раз скажу, мы пра жыццё. Мы не хотим хаваць сваіх дзяцей. Мы не хотим хаваць сваіх бацькоў. Путін хуйло, Лукашенко пістуйлок. Олег Магнат. Пане Олеже, дякую. Так, чисто право пішов ти лесом. Так, кагосьці там уже забанили, я бачу. Ну, гэта вот те, напевно, 2,5%. Про Матуляў. Я хацела бы, я павінна была трошки пазней, калі мы абмяркоўваем тэму палітычных вязняў, гэта відэа запусціць вам. Але я бы прапанавала бацькам вось з маці Шышлова Віталія браць прыклад. Таму што яна гераічная жанчына, паглядзіце, што яна зрабіла. Я несла его вот так по улице, представляла к какому-нибудь дереву, фотографировала, потом фотографировала с ним вот так, потом он у меня стоял за скамеечкой возле березы, я фотографировала и отправляла, и письме пишу, что, сыночек, мы с тобой сегодня гуляли по парку Павлова. Я Богда Людмила Игнатьевна, я мама политзаключенного Шишлова Виталия, и я очень жду его домой. Вось так, мои сябры. Гэта афіцыйная крыніца, гэта я відэа поймала на Радыё Свабода, таму я яшчэ раз скажу, ўсё толькі легальна, афіцыйна, каб не было потым, што Хелен там камусьці нашкодзіла, пра кагосьці не тое распавела, і не дай Божа камусьці яшчэ горш зрабіць. БМЗ стогне. Давайте трошки пра стачку. БМЗ дышыць на ладан, пішуць нашы беларускія актывісты. Беларускі металургічны завод адзігаваў па выніках працы за астатнія 9 месяцаў. Нягледзячы на маштабы вырабніцтва, выжывае прадпрыемствы выключна за рахунак, прабачце, згубіла, дзяржаўнай падтрымкі, падаткаў нашых з вамі, ну, маіх прыватна не. Вітаю, я БМЗ не кармлю. Прыбутак ад рэалізацыі ў прошлым годзе складаў 27,1 мільён, але тут з мінусам стаіць. Я так разумею, што мінус не дарма, таму што дзяржпатрымка гэта датацыі, якія даюцца з нашай кішэні. Але з дапамогай дафінансавання атрымалася падняць яе да 441 мільёна, ну, там 0,4. Пры гэтым вынікі інвестыцыйнай дзейнасці БМЗ плаксівыя даволі такі. У выніку чысты прыбутак БМЗ складаў усяго 37 тысяч беларускіх рублёў. Спісы на звальненне працаўнікоў ўжо поданы. Гэта я нагадваю аптымізацыю ў Беларусі. Аптымізацыя па-беларуску гэта азначае ўсіх звальніць. Лукаш яйкі. Нема ў яго яек, я вас умаляю. Якія там яйкі? Ён і на мужика-то не схожы, я вас умаляю. Я калісьці сказала. Ён калі Машку танцаваў, у мяне быў пост, я бы нават і размясціла яго. У мяне быў пост, я напісала: хто-небудзь скажыце Машке, вось гэта, як яе, Васілевіч, хто-небудзь скажыце Машке Васілевіч, што танцаваць з Лукашэнкай, у яго выпадку займацца сексам усё роўна, што гуляць у більярд вероўкай. Ну, разумееце, да? Ну, не на таго ставіць проста. Сёння
Так, БМЗ, пробачте, мне просто такие беглые новины, я сьогодні хутка збирала, тому що хотіла з вами у ефірчику трохи побути. Я нагадую, ми підтримку надаємо нашим сім'ям, і у Білорусь так само, сьогодні, до речі, полетіла частка допомоги у Білорусь, а на другу частку мені не хапає трохи грошей. Так що давайте ми трошки з гэтага месяца підтягнемо, каб я відправила на хімію, хлопець у нас сидить, каб я могла йому допомогти. Так що долучаємося. Зараз, хвилиночку, я просто скидувала новини, і у мене вони трошки непослідовні. У рамках оптимізації Харта сьогодні добре написала, виділила. Що допомога проєктам, дякую. Что значится оптимизация по лукашенковскую? Я не скажу, что по-белорусски, потому что мы такую оптимизацию не проводили ніколи. Я своїм прикладом скажу. Я свого часу займалася ліквідацією організації. Ну, я працювала антикризисним керівником. Розуміння різні організації, то банкрутилися, хто у банкрутство, хто у ліквідацію. І я заўсёды задавала пытанне, чаму вось у мяне была крама, напрыклад, вялікая вельмі крама, я на доўгі тэрмін працавала, харчаваннем займаліся, і вось яны падаюцца ў ліквідацыю або ў банкрутство, там як масць ляжа, што называецца. Вось, і я задавалася пытаннем, чаму арганізацыя, якая дзейсна прыносіла прыбутак першы час, не падаецца ў санацыю, то бок аднаўленне, да, эканамічнай складавой прадпрыемства, а адразу ідзе ў ліквідацыю. І я вось колькі працавала антыкрызавым, я працавала прыблізна 3 гады, я аніводнай санацыі не бачыла. Я заўсёды задавалася пытаннем, ё-маё, дык можна ж неяк аднаўляць арганізацыю. Я разумею, гэта цяжкі працэс, ён складаны, таму што гэта эканамічную складавую неабходна падымаць, глядзець, што падкасіла прадпрыемства, як гэта выправіць. Гэта і маркетолагі, гэта і менеджеры, гэта і бухгалтары, гэта эканамісты, фінансісты. Уся гэтая складавая павінна быць у арганізацыі. Чаму яны не выкарыстоўваюць такую пазіцыю, як санацыя? Людзі або працуюць, або ідуць у банкрутства, або ліквідацыю. Паміж ліквідацыяй і банкрутствам ёсць розніца. Каму будзе цікава, можаце напісаць мне, я паясню, каму з эканамістаў цікава. На БМЗ махлярская сістэма, цыган у кішэні шмат цячэ. Мы ведаем абсалютна, я тут згадаю. Дык вось, што па-беларуску аптымізацыя? Свайго часу у Беларусь дзейсна заліваліся агромныя інвестыцыі. Аднаўлялася дрэваапрацоўка, вы ведаеце, да? Чаму я ніколі не верыла ў нашу... Хтосьці называў гэта рэструктурызацыяй, хтосьці называў гэта не аптымізацыя, прабачце, забыла. Калі аднаўляю, ну, рэструктурызацыя, боже, забыла назву, прабачце. Давно не чытала эканамічныя навіны. Карацей, аднаўляюцца станкі. Я свайго часу, калі на вырабніцтве працавала, я ведаю, што такое станкі. Да станка яшчэ неабходна прыставіць спецыяліста, якой будзе сачыць за гэтым станком. Таму што станок гэта, ну, скажем так, ён сам сябе лікаваць не будзе. Калі ён паламаўся, яму неабходны адпаведны спецыяліст, якой будзе за ім сачыць. У нас была складаная тэхніка, і адпаведна нам неабходны былі складаныя спецыялісты. Я вам шчыра кажу, гэтыя спецыялісты каштавалі шалёных грошаў, таму што яны вузкаспецыялізаваныя, яны накіраваныя, каб вось гэты станок, каб ён прыносіў прыбутак, яны яго час ад часу чысцяць, аднаўляюць праграмнае забеспячэнне, сачаць, каб ён працаваў з мінімальнымі пагрэшнасцямі, там, калі гэта кранаецца такога вялікага вырабніцтва. І мы ж разумелі, што гэтыя спецыялісты, яны павінны быць, но без іх ніяк. У нас няма, скажем так, у нашым атачэнні тых спецыялістаў, якія бы маглі гэтым станком, што называецца, займацца на пастаяннай падставе. І з чым вось беларуская аптымізацыя у той час, сябры, прабачце, калі ласка, я трошкі вырублюсь на паўхвіліначкі.
Прабачце мне, калі ласка. Вось, і вось беларуская аптымізацыя прадпрыемстваў гэта абсалютны гвалт, таму што завозіцца даражэнныя, проста настолькі дарагія станкі, і няма каму гэтыя станкі абслугоўваць. Я свайго часу, калі яшчэ вучылася ў інстытуце, у нас шмат мадэрнізацыі. О! Дякую, Раймунда, да. Слухайте, ну, выскочила просто з головы. Я сьогодні шмат читаю про оптимизацию и приватизацию, и вот слово модернизация, оно улетело з моего лексикона. І у мяне шмат, я калі ў інстытуце вучылася, шмат каго на перакваліфікацыю адпраўлялі вучыцца, таму што нельга было без вышэйшай адукацыі на прадпрыемстве быць. Да абсурду доходзіла, я ўжо распавядала, мабыць, не. У мяне дзяўчына, яна ў касе Беларусьбанка працавала, дык вось ёй сказалі, або ты ідзеш вучыцца ў коледж і атрымліваеш адпаведную адукацыю банкіра, я на банкаўскай справе вучылася, хто не ведае, або да пабачэння. І вось ёй у той час было 42 гады, яна прыйшла ў коледж і кажа такая, блин, халера, ну вось 3 гады, зараз я вымушана буду з вами вучыцца, да, 3 гады. Я буду з вами вучыцца, таму што мне неабходна для касы неабходна мець коркі коледжа дзеля таго, каб яна не магла, то бок магла не спыняцца ў працы сваёй. Разумееце, 42 гады чалавеку, яна ўсё жыццё, амаль усё жыццё прапрацавала ў банку, і вось каб ёй застацца ў касе, ёй неабходна было яшчэ коркі нейкія атрымаць. Гэта я кажу, выбух мозгу. Тое ж самае на прадпрыемствах. Я ўжо ў інстытуце, калі вучылася, у нас і памежныя службы былі на юрыдычным факультэце, там памежнікі, хто на Астраўцы, дарэчы, у мяне знаёмыя былі. І яны распавядалі, як у іх працуе вось гэтая прыславутая мадэрнізацыя, калі станкі стаяць на вуліцы, калі жалеза, а я сама сутыкалася з металам, я не памятаю, як арганізацыя называлася, не скажу, але можна падняць там дакументы яшчэ старыя і паглядзець. У мяне на прадпрыемстве час ад часу неабходна было рабіць каркасы з металу. Так вось нам прыходзіў ржавы метал. Вось такія, хлопцы ведаюць, такія, я не памятаю, як яны называюцца, такія квадратныя трубы металёвыя, і вось з іх робіцца каркас. І вось гэтыя металёвыя трубы, я захожу на вырабніцтва сваё, а ў мяне хлопцы стаяць і зашкурваюць яго. Я кажу, халера, а што вы робіце? Яны кажуць, дык і ржавыя трубы прыйшлі. Я кажу, халера, дык я пайду буду глядзець нармальную арганізацыю, якая не і ржавыя дае. А мне я да дырэктара кажу, слухай, ну у нас же ж там на вырабніцтве хлопцы заціраюць шкуркай, ржавыя трубы прыйшлі на вырабніцтва, як такое можа быць? Гэта ж не проста, як я зразумела, шкуркай, да? Ну, я ў вырабніцтве не вельмі моцная была, тому што я займалася фінансамі, але я ж разумею, прыйшла гэта ржавая труба, яе неабходна зашкурыць, нечым абрабіць, каб яна далей не ржавела. Профільная труба, так. Вось. Яны ў міліметрах яшчэ ішлі, я па накладных памятаю. І у мяне выбух мозгу, чаму мой супрацоўнік павінен за нейкім, прабачце, рукажопым вырабніком яшчэ неяк даводзіць да розуму гэтую профільную трубу. Ну, шчыра, я ў шоке была. Дакладна яно снаружы было ржавае, яно ж і ўнутры было ржавае. І хлопцы і снаружы, і ўнутры зачышалі гэтыя трубы, зашкурвалі нейкім там спецыяльна у нас сродкі былі з балонаў, палівалі, каб яно, я кажу, што вы робіце, а яны кажуць, дык яно ж далей будзе ржавець, гэта ж метал, металапрофіль. Вось гэта роўна гісторыя пра Беларусь. А я званю вырабніку, а яны кажуць, а ў нас няма цеха, каб гэта ўсё, гэта метал, яго дзесьці, гэта дліннючыя трубы, каб вы разумелі. Там яны 3-5 метраў могуць быць, яны велічэзныя проста. Яны кажуць, а дзе нам гэта храніць? У нас складоў няма. Яно ўсё ляжыць на вуліцы на паддонах. На вуліцы на паддонах. Другому званіш, кажаш, у вас склад ёсць пад трубы? Яны кажуць, ніфіга няма. На вуліцы на паддонах. На драўляных паддонах ляжалі трубы. І так было татальна ва ўсім. Я не ведала аніводнай арганізацыі, былі арганізацыі, якія бралі гэтыя трубы профільныя, яны іх самі шкурылі, зачышалі, дык там, прабачце, цэннік такой быў, што мама не гаруй. Мне дзейсна было танней заплаціць супрацоўніку, якой займаецца яшчэ дадатковай працай, і вось гэта ўсё сплочваць, гэтыя дадатковыя паслугі, чым купляць ужо чыстыя трубы. Гэта ж
Гэта капец быў. Я кажу, мы сутыкаліся з такімі рэчамі, што просто жесть. І вось гэта называецца мадэрнізацыя па-беларуску, калі станкі новыя стаяць на вуліцы. І кажаш, блин, а халера, чаму вы іх там, не закінеце ў памяшканні хаця б там, кажуць, мы не можам станкі паставіць на лінію, таму што няма каму спецыялістаў, няма каму за імі сачыць, няма за імі, вось на прадпрыемстве няма спецыялістаў, якія глядзяць за станкамі. Капец! На халеру ты, паскуда, купляеш станок, за якім ты не можаш сачыць, да якога ты не можаш прыставіць спецыяліста, каб ён глядзеў, каб прадукцыя у цябе левая не шла, і глімая не шла, і гэта было канкурэнтна. Вось гэта пытанне пра канкурэнцыю. Чаму беларуская прадукцыя, яна абсалютна не канкурэнтаздатная? Таму што могуць закупіць станкі. Добрыя. Я нагадаю, на дрэваапрацоўкі людзі масава пачалі звальняцца, лупатая дупа паехала на Пінск дрэў і забараніла звальніцца людзям за тое, што яны кажуць, халера, нейкую не мадэрнізацыю, прабачце, а лукашызацыю зрабілі. Дупа полная была. І вось гэта ўсё пра вырабніцтва ў Беларусі. Яно ўсё такое, рукажопае. Я заўсёды цікавілася, а дзе тыя маркетолагі, якіх проста тысячамі штампуюць у Беларусі. Кожны год з беларускіх вузаў выпускаецца столькі маркетолагаў. Дзе маркетолагі? Пытанне. Але у нас з'явілася не новае слова, а ёсць масавая прыватызацыя. Што такое масавая прыватызацыя? Сябры, доўгі артыкул, але сажму, як заўсёды, ў 2 хвіліны. Паспрабую 2 хвіліны вкласціся. Вельмі яскравы прыклад прыватызацыі быў у 90-е, калі проста абесцэньваліся вырабніцтвы і прадаваліся прыватнікам за 3 копейкі. Беларуская прыватызацыя, яна выглядае прыблізна так. Нават калі больш-менш прыбытковае вырабніцтва, мотавела, вам, калі ласка, яскравы прыклад, калі Лукашенко крануўся мотавела, яно лягло. Камвольны камбінат лягло. Хладакамбінаты ляжаць зараз пластом. Хаця малочка беларуская па ўсім свеце вядомая. Прыватызацыя па-беларуску. Садзіць нейкае гаўно, яно поўнасцю знішчвае у ноль вырабніцтва сваёй бязглуздасцю, рукажопасцю або мэтанакіраванасцю. Яму сказалі, неабходна знішчыць прадпрыемства. Проста. Што такое для прадпрыемства дысбаланс вырабніцтва і запыту на гэтае вырабніцтва? Гэта склады, вядомыя склады, гэта МТЗ. Усе бачылі тысячы і тысячы трактароў на вуліцы, які стаяць, гніюць і не ведаюць, каму іх запхнуць. Гэта вядомая гісторыя. Чаму МТЗ наладан дышыць? Няхай мне МТЗ напішу, што яны не наладан дышыць. У мяне на МТЗ працуюць мае сябры. Я ведаю цудоўна, як пастачаюцца у масла дэталі апускаюць дзеля таго, каб яны даехалі проста. А ў гэтае масла па дарозе трапляе песок, і што там даязджае, толькі адзін Бог ведае. Але сутна зараз не пра МТЗ. Сідаецца курва, знішчаецца поўнасцю вырабніцтва, там могуць заставацца нармальныя станкі, там могуць заставацца яшчэ нейкія адзнакі вырабніцтва. Але яно падаецца ў банкрутства, у банкрутстве яно абнуляецца і кажуць, все, кампанія банкрут, яна нікому не патрэбна. Яна выставляецца на аукцыон, яе за 3 копейкі свае людзі купляюць. Гэта прыватызацыя па-беларуску. Гэта сплош і радам. Гэта побач. Я памятаю цудоўны парк Dreamland, хто яшчэ упэўнены, што ён заўсёды належаў дзяржаве, дык халера з два. Ён калісьці належаў прыватніку, якой амаль усё там зрабіў, у яго была годная ідэя. Dreamland знаходзіцца ў Мінску, хто не ведае. Потым прыйшла лукашысцкая ўлада і сказала, гэта цяпер будзе маё, і Dreamland гэта не парк, а гаўно, прабачце. У той Dreamland без рыгі не зайдзеш. Там у тым Dreamlandзе дзейсна рыгаеш. Там інфраструктуры ніякай няма. Я адзін раз там пабыла, я сказала, о, гэта па-лукашэнкаўску. Всё, пытанняў няма.
На Белшине в свой час замянілі абсталяванне на шматлікіх участках, а сыравіну купляюць з трэцяга сорту. Дзе ж там шыны добрыя будуць? Белшина, я вам шчыра кажу, у мяне на Белшине, не на Белшине, прабачце, у мяне шынамі свайго часу займалася сяброўка, скажем так. Вось, я не ведаю, ці яна займаецца зараз, але казалі, свайго часу Белшина была не горшай. Вось расійскія шыны, гэта быў атас поўны. Але ў той жа час, калі абіраць паміж беларускімі шынамі і еўрапейскімі, я не памятаю, як яны там как-то я не памятаю, неяк яны так называліся, цікава. Сябры, я ў гэтым, ведаеце, краямуха чула, але я ведаю, што яна працавала на Белшыне, і вось вялікія шыны, яны былі даволі такі якасныя. Але дзе зараз Белшина? Я, дарэчы, пра Белшину даўно нічога не чула. Даўно. Таму у Рагачове адмяняюць грамадскі транспарт, з чым я вітаю. Сябры, вас трошки ўжо затрымліваю, прабачце мне, калі ласка. Калісьці былі добрыя. Так, я не памятаю, ёсць, я не хацела бы зараз і рэкламу рабіць. Неяк НАКА называецца вельмі вядомая кампанія, вось казалі, што іх шыны самыя-самыя якасныя. Я не памятаю. Зачыняем тэму вырабніцтва, разумеем, што стачка патрэбна. Я яшчэ раз, тысячны раз заклікаю, калі ласка, сябры. Вось для нас зараз вырабніцтва гэта жывыя труны для людзей, і грамадскі транспарт гэта жывы катафалк. Я у Радзіны взяла гэтыя рэчы, яна пра гэта замовіла, але я з ёй тут поўнасцю пагаджаюся. Ва ўкраінцаў ёсць, хто трошки там з вайсковымі размаўляю час ад часу, а я часцяком, скажем так, з вайсковым размаўляю, дык вось ён кажа, што танк гэта катафалк для чацвярых, падаецца. Вось яны ведаюць, што яны сёння выехалі, і невядома, што можа адбыцца. Тое ж самае з беларускім грамадскім транспартам. Вы заходзіце, вы не ведаеце, з кім вы едзеце, у якім ён стане, наколькі хвароба працякае ў яго лёгкая форма, не лёгкая форма. Беларускі грамадскі транспарт гэта жывы катафалк. Нават калі вы на працы ў СІЗах, я кажу зараз пра сродкі аховы здароўя, не факт, што вы не пачэпіце хваробы ў краме, у грамадскім транспарце. Гэта ўсё. Я ў краіне, дзе грамадскі транспарт у часціне гарадоў проста не працуе, у часціне гарадоў ён працуе з абмежаваннем. Таму што жыццё грамадзян і бяспека жыцця гэта прамое забавязанне дзяржавы, улады, якая згодна Канстытуцыі павінна зрабіць усё дзеля таго, каб зберагчы здароўе. Гэта зачэплена ў Канстытуцыю кожнай краіны. Улада адказвае за здароўе нацыі. Яна павінна зрабіць усё дзеля таго, каб гэтае здароўе і гэтае жыццё зберагчы. Гэта не выключэнне для нейкіх іншых краінаў. Гэта тычыцца у тым ліку і Беларусь. Чаму Лукашэнку звінавачваюць у генацыдзе, у тым ліку з-за каранавіруса? Таму што ён нічога не зрабіў дзеля таго, каб зберагчы беларускую нацыю. Беларускі генафон. Ён, наадварот, спрыяе таму, каб развівалася каранавірусная інфекцыя. Таму, сябры, калі ласка, дзе б вы не знаходзіліся, небяспечна паўсюль. Я шчыра кажу, я яшчэ раз падкрэсліваю, другое месца Украіна займае ў Еўропе сярод еўрапейскіх краінаў па ўзроўню захворвань. Я не ганаруся гэтым, гэта страшна. Я бачу, якія меры, каб спыніць пандэмію, прымаюцца ва ўкраіне. І нават гэтага недастатня. А ў Беларусі гэта ўвогуле адсутнічае. І не проста адсутнічае, а ўсё робіцца дзеля таго, каб нават маскі забаранілі. Хутка маскі гэта будзе прыроўнена да БЧБ. І за гэта будуць садзіць на акрэсціны. Таму, калі ласка, беражыце сябе. І да ковіднай тэмы я не буду шмат вам распавядаць. Вы ведаеце, што проста сотнямі і сотнямі гінуць людзі. Статыстыка, яна адсутнічае, па факце.
Ніхто рэальных лічбаў зараз не ведае, напэўна, акрамя медыкаў. І то, і медыкі, напэўна, яны самі не ведаюць, у якой жудаснай сітуацыі. Яны ведаюць, што жудасная сітуацыя, але наколькі і тут пад забаронай знаходзіцца як пры саўку. Разумееце, усё забаронена. Толькі тыя лічбы, якія публікуюцца ў афіцыйных паперах, якія дупа любяць чытаць. Всё. Фенка, на якім канале былі пасядзелкі ўчора? На маем канале я закінула сёння Катепілер. Ой, Раймонда все ведае. Слухайте, такое пачуцця, що він со мною з одного оточення. Так, Катепілер. Саме так. Ковід. Так, посиденьки на моем канале уже есть, я уже перезалила посиденьки, вчора трансляваліся на канале Інтеркунта, гэта дружні нам чат пан Васіль і другой пан Васіль, наша Украіна Русь, гэта украінскія пляцоўкі, якія дапамагаюць нам трансляваць на міжнародным узроўні беларускія навіны, таму падабаечку ім паставьте, калі ласка, і не забудьте пакінуць каментар. Дзякуй шчыра кожнаму, хто сачыць за нами. Ковідная гісторыя ў Беларусі, якая сёння мне разарвала сэрца. Яшчэ раз, на шматкі, гэта, ну, я кажу, кожны дзень. Да слёз. Да слёз. Я плачу за вас. У мяне сітуацыя лепшая, яна страшная. А у вас гэта просто жесть. Я учора з Антанасам размаўляла, і я кажу, я просто, як бы я да яго не ставілася, якая бы я... Там, я не абражана на яго, не, я некаторыя рэчы не разумею, і мы з ім іх абмяркоўваем. Але вы не ўяўляеце, як мне за кожнага беларуса зараз душа баліць. Просто, слёзы адразу, вон, я ўжо ўсё, я гатова расплакацца. Рэпартаж называецца «Як хварэюць дзеткі коронавірусам». Як пераносяць COVID-19 новорожденыя. Што рабіць, калі ў дзіцёнка адначасова дыягнаставалі коронавірус і анкалогію? Як працякае Кавасакі? Гэта падобнае мульцісістэмнае васпаленне, выкліканае коронавірусам. Аб гэтым напісалі у адным з рэсурсаў расійскіх, але ён таксама праецыруецца на беларускую гісторыю. Я яшчэ раз скажу, як і на Рашкі, ну, там спрабуюць, неяк, спрабуюць. Не для народа, а каб іх не звінавацілі ў генацыдзе. Яны робяць выгляд, што яны нешта робляць. Дык вось, у іх дзіцячае інфекцыйнае аддзяленне педыятрычнага універсітэту паведамляе наступнае. Аддзяленне прымае дзяцей з коронавірусам з лістапада 2020 года. На піке захворвання лежала 45-50 пацыентаў. Гэта ў тэму аб тым, што дзеці не хварэюць. Дзеці хварэюць таксама. І ў Беларусі хварэюць і дзеці, і маладыя. Зараз сярэдні ўзрост, якой паведамляюць белыя халаты ў Беларусі 35+. 35+. В Украіне гэта лічба вышэй, тут вышэй. Людзі тут 50, 45 плюс 50 хварэюць вельмі складана. Я маленечкае паведамленне просто скажу, каб вы чарговы раз задумаліся над тым, што вы робіце. Я зараз заклікаю да беларусаў, якія яшчэ для сябе не вырашылі, ці ёсць сэнс пабыць дома. Мама піша. Не мама, лекар, прабачце. Працы шмат, але мы звыклі. Гэта піша лекар, якая лікуе дзяцей коронавірусна з анкалогіяй. Яны звыклі. Пакуль мы не выгараем. Хаця дома час ад часу не пазнаюць. Усе сваякі ведаюць. Мы працуем на ізнос. Падымаешся з ложака і мяркуеш, колькі можна. Потым апранаешся, выходзіш і едзеш. Многія бацькі сведчаць. Мы лічылі, дзеці або хварэюць ковідам, або пераносяць яго лёгка. На жаль, гэта не так. У нас былі пацыенты на ШВЛ з 75% паражэння лёгкіх. Падлеткі могуць хварэць як дарослыя, з пнеўманіяй і асложненнямі.
Яны схіляюцца да трамбозаў прызначэннямі антиагулярнай тэрапіі, прымяняемай у дарослых. У некаторых пацыентаў на фоне ковіда развіваецца, напрыклад, первічна выяўлены сахарны дыябет, цукровы дыябет, прабачце. Дзіцёнак мог хварэць і раней, але дыябет быў кампенсаваным. Інфекцыя ўжо станавілася трыгерам, і час ад часу дзяцей прывозілі ўжо ў рэанімацыйнае аддзяленне. Я не чытаю навіны такога складу зражкі, але альтэрнатывы ў беларускім пытанні няма, на жаль. Зноўку гісторыя беларуская замоўчваецца, але я ўпэўнена, што беларускія медыкі маюць інфармацыю і па дзетках, і па падлетках. І, мабыць, калі-небудзь яны мяне пачуюць. Дайце людзям зразумець, як гэта страшна, калі хварэюць твае дзеці. Я яшчэ раз скажу, я гэты шлях прайшла. У мяне была сітуацыя вельмі складаная. І, на жаль, доўгі тэрмін нам ніхто ніякіх прагнозаў не даваў. Гэта вашыя былі, я не ведаю, супрацоўнікі. Я не буду падробіцца удавацца, хто вінаваты ў гэтай сітуацыі, хто пашкодзіў дзіцё. Гэта зараз ужо, на жаль, ніяк не даказуема, і я нікому нічога не дакажу. Але, калі вы ведаеце, што страшная сітуацыя з дзецьмі, з падлеткамі, з онкахворымі, калі ласка, не маўчыце, я заклікаю вас. Не маўчыце, хоць вы падавайце аб'ектыўную інфармацыю усіма даступнымі вам спосабамі. Калі ласка, ад вас залежыць, як хутка беларусы зразумеюць, у якой небяспецы яны знаходзяцца. Вы давалі клятву. Не давайце ператварыцца гэтай клятве у прысягу лукадупаму. Пані Тетяна, вітаю. Можа, выкажу жорстка, але мне падаецца, робіць гэта наўмысна, пра вірус. Не можаш працаваць, здохні. Так, я ж кажу, зараз, што адбываецца? Ковід сваё. Вось гэта аптымізацыя, прыватызацыя сваё. Купа дакументаў паведамляе БОР, што паралельна з тым, як людзі ўходзяць у забастоўку, пачалася масавая зачыстка, людзей звальняюць з працы, або ім не працягваюць кантракт, або іх вымушаюць працаваць скарочаны тыдзень і скарочаны час. Там зараз усе махінацыі, да якіх толькі дадумаўся лукажопы, лукадупы, прабачце, яны зараз усе выкарыстоўваюцца. Таму я вас заклікаю яшчэ раз, беражыце, калі ласка, сябе. Я вас вельмі цаную. Я вас без конца за вас буду стаяць гарой. Пакуль сілаў выстачыць, пакуль, што называецца, сэрца будзе біцца, я буду з Беларусю. Я буду з беларусамі. Я ўжо з вамі, я ўжо побач з вамі. Няма пляча, на якое можна абапірэцца. Не бачыце вы чалавека, якой вас матывуе. Калі ласка, звярніце на мяне ўвагу. Я вас вельмі прашу. Вы мой скарб, як і украінцы. Мы хацім тут спыніць вайну. Ва Ўкраіне мы марым пра тое, каб вайна нарэшце спынілася. Каб крэмлідзі супакоіліся, каб або ім дапамаглі супакоіцца, або яны самі паўздыхаюць супакоіцца. Мы не ведаем, што павінна адбыцца. Яны не плануюць спыняцца. Тут ва Ўкраіне баліць душа, і ідзе вайна ўжо. І ў Беларусі, на жаль, ідзе вайна, якую беларусы яшчэ не адчулі. НКВДисты ўжо стаяць за вашымі спінамі. Яны ўжо гатовыя страляць у вас. Пабудзьце дома, дапамажыце нам змяніць сітуацыю ў Беларусі. Я вас заклікаю, я вас умаляю, калі ласка. Я вас усіх вельмі-вельмі люблю. Дзякуй, сябры, што былі побач са мной, дзякуй, што прыдзялілі час, увагу. Мы працягваем працаваць. Беражыце, калі ласка, сябе. Дзякуй вам, друзі, дзякуй вам, сябры. І памятайце, пакуль жывуць беларусы, жыве Беларусь. І слава моей Україні!